Прывітанне, гэта чарговы выпуск падкастаў фаланстра пра верміферму. Сёння ў нас вельмі, можна сказаць, такі гістарычны здымкі. Мы разам з Вольгай робім градку і градкі. Гэта верміградкі, на якіх будуць вырастаць сапраўдная гародніна. Вось, ужо, як бачыце, одна градка готова. Тут нават написано, калі мы пасадзілі ўсё, і што пасадзілі. Вось рукала, радыска, гарчыца. Вось тут ужо ўсё ёсць. Там можете паглядзець, як яно выглядае зверху. І вось пазнакі, дзе ідуць радкі. Вось мульчыраванне бачна картонам, звычайны гафракартон. Вось тут можна яго паглядзець. Такое, што адбываецца на другой градцы, мы пакуль так, трошки размешваем глебу з кампостам. Вось зверху знаходзілася глеба чыстая, а трошки ніжэй кампост. І в гэтым кампосце поўзаюць нашы працаўнікі. Вось, ну і такі будзе прынцып выкарыстанай пасадкі, як і вось на першай градцы. Вырываюцца радкі. Туды закладваюцца вось такія штукі. Гэта адмыслова падрыхтаваныя Вольгай такія, зараз камеру наведу. Я не ведаю, кажуць, што традыцыйна, але я першы раз у жыцці такую вось штуку бачу. Наклеена на туалетны паперу насенні. Такі тонкі тюнінг. Гэта толькі аграгікі такім могуць займацца, бо я ў дзяцінстве, калі садзіў, я проста сыпаў насенне і ўсё. Вось, такая стужка. Да, и тут будем мы садить. А что мы будем тут садить? Что мы будем тут садить? Ну, напэўна, крэс салату, якая хутчэй за ўсё расце. Ага. Возьмем радыса. Ага. І возьмем, напэўна, гарчыцы. Гарчыцы салатныя. Это ўсе культуры, якія маюць невялікую каранёвую сістэму. Для іх не патрэбна шмат глебы, і яны вельмі хутка вырастаюць. Адпаведна, вынікі нашай працы, калі мы побачым іх упершыню, павінны быць дзён праз 20, можа быць 25. Я на гэта вельмі не спадзяюся. Вось, у нас трошки распавяду пра ўсё ж такі, якія чарвячкі поўзаюць у гэтых двух вялікіх градках. Гэта беларускія араты, гэта тая лінейка, якую мы пачалі выгадоўваць тут з верасня. Вось паглядзім, што там, як яны спрагрэсіруюць. Вось гэта калонія 1, вось зараз мы яе працоўваем. Гэта калонія 2. Бачыце, калі яна закладалася тыдзень назад. І вось я трохі распавяду пра гэту калонію. Яна даволі цікавая, названа нумар 4. Што ў ёй цікавага? У тым, што тут знаходзяцца две пароды чарвей, якіх мы змяшалі. Гэта, як вы маглі ўбачыць у мінулым выпуске, перадаў Дзяніс Вермігік. Гэта маладзечынскія чэрві, дажджавыя, навозныя, і значыць, беларускі араты. Усё ўзята з яго верміфермы і размешчана ўсё гэтым кантэйнеры. Тут мы таксама штосьці сёння пасадзім. Я пакуль не ведаю, гэта, можа, Вольга скажа, што садзіць, і гэта будзе яе, вось што-то тут, да. А што мы тут будзем садзіць? Ну, я не ведаю, можа быць, базілікі. Ёсць такія пакаёвыя базілікі, я думаю, недобра там нам падыдуць. Ага. Можа быць, яшчэ троху салатаў. Яшчэ цыбуліна засталася неспарадкавана. Окей, да, ось. Тут ёсць цыбуліна. Дарэчы, пра цыбуліну. Зараз я прайдусь у іншы пакой і пакажу, як у нас ужо засаджана адна плантацыя цыбулінак. І я не ведаю, праз колькі мы чакаем там вынік, але ён праз нейкі час там будзе. Все, іду. Ну вось яна цыбуля, да, бачым. Пакуль яшчэ ніякай рэакцыі, таму што ўсё толькі пачалося. Вось закладзена ў гэту дату. Вось так. Так, я вяртаюся да нашай асноўнай справы. Я паказаў, дарэчы, як зараз там пажывае цыбуля. Ну, не бачна ж такога супер выніку, але праз 15-20 дзён мы будзем пажынаць
першыя плады. Вось зараз мы бачым, што Вольга выкапвае такія разоркі, канаўкі. Правда, плуга не хапае, конечно, цяжкая справа. А якой яны глыбіні прыблізна? Мне, конечно, бракуе опыта працы с такими малыми огородницкими формами. Тому, дзесьці на глыбіню, может быть, маёй паловы далоні. Мне здаецца так. Бо прызвычаілася я, конечно, працаваць на больш шырокіх маштабах. Таму тут, может быть, дзеля подвагонника другого формата и за глыбой. Давайте побачим. Выбираем. Зараз, да, вось самы цікавы працэс, пачынаецца выбар насенняў, якія мы сюды закладзім. Вось. Але на гэтым выпуск, значыць, наш расповед на сёння завяршаецца, але будзем трымаць у курсе. Вось усе там как бы лайкайце і все такое. До побачення.